У сталічным доме радыё падвялі вынікі другога этапу рэспубліканскага конкурсу. У трэці тур прайшло 145 выканаўцаў. Сёлета конкурс праходзіць дыстанцыйна. Журы на чале з народным артыстам Беларусі Леанідам Захлеўным праслухалі дасланыя запісы. Новы фармат дазваляе вяртацца да відэа, пераглядаць фрагменты и параўноўваць выступленні. Очень многие заявили себя вполне профессионально. Мы даже не ожидали, что самодеятельные коллективы и коллективы музыкальных учреждений так достойно выглядели и достаточно профессионально представили свое искусство и мастерство. За званне лаўрэатаў канкурсанты змагаюцца ў намінацыях эстрадны вакал, інструментальная музыка і спадчына. У кожнай намінацыі сола і ансамбль. Журы выберуць 54 пераможцы. Некаторыя будуць адзначаны спецыяльным фондам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь по падтрымцы таленавітай моладзі. Мы с большим удовольствием сегодня смотрели видео, и хочется поблагодарить всех участников второго тура, которые в достаточно короткие сроки прислали информацию, собраться творческим коллективом, записать видео, выслать это достаточно большой кусок работы. Творчество не остановить. Сёлета на конкурс поступило 389 заявок. Безумоўна, за 9 гадоў існавання нашага праекта ён стаў больш маштабным. І калі спачатку да нас прыходзілі творчая моладзь, якая займаецца ў музычных школах, але так больш-менш такі сярэдні ўзровень, то за гэтыя 9 гадоў, безумоўна ж, прафесійны ўзровень вырас. Магчыма таму, што вырасла рэпутацыя нашага праекта, нашага конкурсу. Трэці тур конкурса «Маладыя таленты Беларусі» пройдзе 23 і 24 красавіка у фармаце відэапрагляду. Падрабязная інфармацыя будзе размяшчацца на сайце і ў сацсетках першага нацыянальнага канала беларускага радыё.